Калі вы з намі, значыць, імкненне да ведаў – гэта ваша якасць. Прывітанне, паважаныя гледачы. Гэта віктарына размаўляем па-беларуску, у якой кожны можа паспрабаваць сябе ў ролі лінгвіста. Сёння ў нас сямейная гульня. І гэта вельмі добра, калі беларускамоўны асяродак ствараюць самі бацькі і дзеці. Вітаю удзельнікаў сем'і Ляшонкаў і Рудаковых. Вам слово, шановный капитан Василь, калі ласка. В нашей команде пануе демократия, потому меня загадали быть капитаном. Так. Представляю своих гульцов. Это Зинаида, одна з любимых дочок. Іна студентка 6-го курса Белорусского национального технического университета. Василь, а колькі у вас дочок? Ну, их двое, пакуль. Ага. А сыны ёсць? Ёсць таксама і сын сярэдні, ён зараз даглядае меншую, якой 9 месяцаў. Ой, як цудоўна. Мы жадаем вашай сям'і ўсяго самага найлепшага. Ну, а хто ж па левую руку ад вас стаіць? Па левую руку ад мяне, не па правую, а па левую, знаходзіцца моя каханая жонка Светлана. Яна па адукацыі настаўнік англійскай мовы, працуе ў беларускамоўнай Глыбоцкай раённай гімназіі. Зразумела. Так вы прыехалі да нас з Віцебшчыны. Так, мы прыехалі з Віцебшчыны, таму і назва наша Глыбінка. Мы з горада Глыбокая Віцебскай вобласці. Скажыце, якое стаўленне ў вас да роднай мовы? Спачатку я хацеў бы зачытаць некалькі строк з верша майго бацькі Фамы Ляшонка, якое называется «Родное слово». Я хвалююсь, я не смогу прочитать это на память, тому зачитаю з кніжкі. Калі ласка, дазваляем вам, Василь. С асалодай з маленства люблю слухаць музыку роднага слова. Кожны гук яго чуйна лаўлю, зачароўвае матчына мова. З ёю нават цяплее зіма і губляе гаркоту нягода, бо спрадвеку яе нездарма слушна лічыць душою народа. Цудоўныя вершы. Цяпер давайте паслухаем капітана другой каманды. Ігор, вам слово. Прывітанне. Прывітанне. Наша каманда нашчадкі. Так. Гэта таму, што у ёй сабраліся 3 пакаленні аднаго роду. Тут Ну, дзеці, я так разумею, гледачы сёння. дзеці, так, гледачы. колькі іх у вас? У нас 3 дзяцей. О, сёння у нас Так шматдзетныя сем'і. Апладысменты вам. І тут прысутнічае тата маёй жонкі Александр Васильевич, вот, моя жонка Алена. Хто вы па прафесіі? Хто удзельнікі каманды па прафесіі? Калі ласка. Моя жонка по адукацыі філолог рускага языка, а тата наш находится на заслуженном адпачынку, но он был работником сельской гаспадаркі. Цудоўна. А вы, Ігор? А я зараз працую на гомельскім заводзе пускавых рухавікоў. Цудоўна. Апладысменты абедзвюм камандам. І Ляшонкам, і Рудаковым я жадаю толькі перамогі. Шановныя гульцы, каб спрэчныя моманты не завялі нас умоўны тупік, за ходам нашай гульні будзе сачыць назіральнік, пісьменнік, мовавед, выкладчык беларускай мовы і літаратуры Святаслаў Крупенька. Увага на экран. Не руш ранішні, роднае слово. Мне шукаць цябе, покуль гляджу. Пад зялёным крылом верасовак, пад крысом і спякоты дажджу. Рыгор Барадулін. Прывітанне шаноўным удзельнікам нашай гульні віктарыны. Вітаю і вас, паважанае спадарства, дарагія тэлегледачы. Гульцам зычу поспеху ўдачы, як і нашай перадачы. Трапных адказаў, паасобку і ўсім разам. Няхай матчына слова звініць, як песня Жаўрукова. Дзякуй вялікі, Святаслаў. Мы пачынаем і наш першы этап прыгадваем. На этапе «Прыгадваем» гульцы шукаюць адказы на слайд пытання. Прыгадаць прадмет або з'яву і назваць іх па-беларуску – вось першае заданне. У гульцоў ёсць 5 секунд на роздум і падказка, схема слова і 1 літара ў ёй. Паважаныя ўдзельнікі, калі вы адкажаце правільна, вы пачуеце вось такі сігнал. Ну, а няправільны адказ будзе пазначаны інакш. Каманда, што адкажа на пытанне правільна першай, атрымае ва ўзнагароду 2 балы. Такім чынам, першы слайд. І першым быў Васіль. Адкажа на гэта пытанне моя жонка. Так. Я думаю, што гэта коўдра. І гэта правільны адказ.
Першыя 2 балы ў скарбонку каманды Глыбінка. Наступны слайд. А вось тут першай была каманда Нашчадкі. Хто будзе адказваць, Ігор? Ну, я думаю, на гэта пытанне адкажа Александр Васильевич. Калі ласка, Александр Васильевич. Ну, я думаю, гэта цялега. Вы не пабачылі тыя кропачкі над 4-й літарай. Магчыма, на гэтае пытанне дасць адказ каманда Глыбінка? Васіль? Мы дадзім слово ў нашай камандзе самай малодшай. Я упэўнены, што яна ведаеце. Так. Гэта калёсы. І гэта правільны адказ. Наступнае слово. Увага на экран. Так, падрыхтавалася каманда Нашчадкі. Хто будзе, Ігор, Мы адказваць? думаем, яшчэ раз дадзім попытку нашаму Александру Васильевичу. Калі ласка, Александр Васильевич. Гэта зубраня. Малайчына. 2 балы ў скарбонку Нашчадкаў. Наступнае слово. І тут зноў першая была каманда Нашчадкі. Што гэта на малюнку? На гэта пытанне я папрабую адказаць сам. Гэта канапа. Цудоўна, цудоўна, бездакорна. Наступны слайд. І зноў каманда Нашчадкі. Калі ласка, хто будзе адказваць? На гэта пытанне адкажа Александр Васильевич. Калі ласка. Гэта зерне. І гэта бездакорны адказ. Малайчына. І апошні слайд. І зноў каманда Нашчадкі. Ігор, які ён хуткі? Так, хто ж будзе адказваць? 5, 4, 3, 2, 1. Ёсць адказ? Пакуль няма, а вось каманда Глыбінка, напэўна, ведае, бо у іх усмешкі на тварах. Усмешки на тварах, так. Так. Ну, потому что это фактично мое второе имя. Меня зовут Василь, Василек, а по-беларуску это Волошка. Дзякуй вам вялікі за правільны адказ. Малайчына. Дарэчы, па-беларуску можна сказаць і Васілёк. Аднак літара Ш падказвала, што тут зашыфравана слова «Волошка». Дзякуй вам вялікі. Выдатна. Каманды хутка справіліся з першым заданнем, атрымалі свае першыя балы 6 і 6. І гэта толькі пачатак. Ну а зараз мы пераходзім да наступнай гульні. Перакладаем. На другім этапе тэлевіктарыны каманды будуць перакладаць словы, словазлучэнні і сказы з рускай мовы на беларускую. І рабіць гэта яны будуць паасобку. Першымі за перамогу будуць спрачацца чароўныя Алена і Святлана. Яны паспрабуюць перакласці слова, словазлучэнне і сказ. Аднак першае пытанне Алене. Алена, як яно быць мамай 3 дзетак? Вы ведаеце, вельмі цяжка. Не скажу, што гэта лёгкі хлеб, але калі бачыш, напрыклад, вечарам усе гэтыя усмешкі, усе гэтыя ззяючыя вочкі, тады такое, ведаеце, разумееш, што ты самы шчаслівы чалавек на гэтай зямлі, у гэтай краіне. Апладысменты і вам, і Святлане. Паважаныя чароўныя Алена і Святлана, дзеяслоў для вас улыбацца. Святлана першая, ваш адказ? Усміхацца. І гэта правільны адказ. Малайчына. Очередной осмотр. Алена першая, 5 секунд ёсць. Чарговы агляд. І гэта правільны адказ. 2 балы ў скарбонку Нашчадкаў. Не беспокойтесь, пожалуйста, о сделанном. Не спяшайцеся. Алена першая. Не хвалюйцеся, калі ласка, пра зробленае. І гэта правільны адказ. Малайчына, 2 балы сюды. Чарга капітанаў Ігор і Васіль. Сур'ёзныя, рашучыя малайцы. Першае слово – хахатаць. Калі ласка, Ігор. Смяяцца. Я б налічыла 1 бал за гэты адказ, не 2. Усё ж такі смяяцца і хахатаць, ну, гэта
синонімы. Аднак, Васіль, ці скажаце вы мне, як па-беларуску хахатаць? У меня был лишний час, тому я придумал это слово Так. «рогатать». Моя прапанова, паважаныя каманды, падзяліць гэтыя 2 балы папалам. По 1 бале Василю и Игору згодны. Так? Словозлучение. Сладкая жизнь. Василь. Солодкое жыццё. Гэта правильный отказ. Малайчина. Наступный сказ. Не обращайте на меня внимания. Прабачьте. Игорь, вы натиснули крышечку раней, чым я прамовіла гэты сказ. Калі ласка, Василь. Ну, я лічу, што гэта не звяртайце на мяне ўвагі. І гэта правильный отказ. Малайчына. Наступныя гуляюць Зінаіда і Александр. Першае слово для Александра Васильевича и Зинаиды. Плясать. Ваш отказ. Танцевать. Гэта правильный отказ. Можно сказать танцевать, танчить або скакать. Наступное словозлучение. Временные трудности. Ваш отказ, Александр Васильевич. Часовые затруднения. На жаль, ёсць маленькая памылка. Вось часовыя вы пераклалі правильно, а затруднения прабачце. Мы спытаем у Зіны. Часовые тяжкости. І гэта правильный отказ. 2 балы у скарбонку команды «Глыбінка». Паважаныя гульцы, сказ для вас. Будьте добры, дайте мне эту вещь. Будьте Коли добры. ласка, дайте Мне мне эту вещь. Ох, што ж нам рабіць? Амаль увесь сказ пераклаў, і толькі одно слово засталося. Калі ласка, Зінаіда. Калі ласка, перадайце мне гэтую рэч. Гэта правильный отказ. Што рабіць, я не ведаю. Я б дала. Я б таксама падзяліла гэтыя балы. 2 балы аддала б усё ж такі Зінаідзе і 1 бал Александру Васильевичу. Вы не супраць? Пакуль падлічваюцца балы, мы скарыстаем гэтую паузу і паслухаем нашага эксперта, мовазнаўца Святаслава Крупеньку. Паважаныя гульцы, так трымаць. Ведаю выдатную прыпеўку. Мяне мамачка радзіла, шоўкам ножкі спавіла, каб я роўненька хадзіла і танцорачкай была. Танцуйце, скачыце, ёсць прычына, рагачыце. І карыстайцеся часцей сінонімамі. Бо можна сказаць, не звяртайце на мяне ўвагі, але можна і абысціся фразай «Не зважайце на мяне». Жадаю поспеху далей. Як заўсёды, дзякуем вам, Святаслаў, за карысную інфармацыю. І падводзім лік гульні. 13-14. Перавага пакуль у каманды «Нашчадкі». Гуляем далей. Эпізод тлумачым. Задача гэтай гульні растлумачыць сэнс беларускіх слоў, рэдка ўжывальных і не толькі. Вывесці на чыстую ваду сэнс кожнага камандам дапамогуць суайчыннікі. Мы запісалі іх адказы і гатовы паказаць, што атрымалася. Ну а гульцам застанецца выбраць з 3 варыянтаў правільны і залічыць на агульны рахунак каманды 3 балы. Калі каманду часова напаткае няўдача, свой варыянт адказу дасць сапернік і заробіць на падборы 2 ачкі. Гуляем далей. Пачынае каманда з меншай колькасцю балаў. Гэта пакуль што Глыбінка, на 1 бал у іх менш. Увага на экран. Слово «сутонне». Што яно абазначае? Сутонні – гэта памяшканне для сушкі збожжа. Паўзмрок прыцемкі. Дрэнны настрой сум. Калі ласка, Васіль, хто будзе адказваць? Я думаю, адкажа Светлана. Калі ласка. Паўзмрок прыцемкі. Гэта правільны адказ. Малайчына, Святлана. Наступнае слово для каманды «Нашчадкі». Увага! Слово «лайба». Што яно абазначае? Лайба – гэта прылада ліцейшчыка. Гэта ж мучная аладка на вадзе. Вялікая парусная лодка. Ну што, Ігор, ёсць у вас рашэнне? Ну, на нашу думку, лайба гэта будзе вялікая парусная лодка. Гэта правільны адказ.
Наступнае слово для каманды глыбінка. Слово буч. Што гэта? Буч – гэта рыбалоўная снасць з лазовых дубцоў. Шум, перапалох, скандал. Скульптура верхняй часткі чалавечага цела. Калі ласка, Васіль, хто будзе адказваць? Пэўна, адкажу я, таму Так. што гэта рыбалка датычыцца ў асноўным мужчын у сям'і. Гэта першае. Буч – гэта рыбалоўная снасть лазовых дубцоў. Малайчына. Азярод – гэта наступнае слово для каманды нашчадкі. Што гэта азярод? Азярод – гэта замкнуты ў берагах вялікі натуральны вадаём. Я ўпэўнены, гэта прыстасаванне з жэрдак для дасушвання травы. Устройства з кранам, размешчанае на дварэ. Ігор, хто будзе гаварыць? Бацькай. Да, мы так рашылі тоже, што на гэтые пытанне на гэтае будзе адказваць Александр Васильевич. Калі ласка, Александр Васильевич. Я лічу, што гэта прыстасаванне жэрдак для дасушвання травы. Нічога не застаецца, як налічыць вам 3 балы. Раней, дарэчы, азяроды маглі ў вышыню дасягаць 10 метраў. Наступнае слово для каманды глыбінка – слово пыха. Што гэта? Пыха – гэта задняя частка ступні. Пярына на ложак у выглядзе мяшка. Фанаберыстасць, ганарлівасць. Мы параіліся. Слово Зінаідзе. Калі ласка, Зінаіда. Пыха – гэта ганарлівасць або фанаберыстасць. Бездакорна, малайчына. 3 балы ў скарбонку каманды глыбінка. І апошняе слово для каманды нашчадкі. Слово кайстра. Кайстра – гэта торба, клунак. Думаю, гэта раслінны лекавы прэпарат. Гэта ж дзіцяня казулі. Хто будзе адказваць, Ігор? На гэта пытанне адкажа моя жонка Алена. Менавіта ў яе была першая версія. Так, слухаю вас, Алена. Я, як толькі пачула, што гэта торба-клунак, адразу сказала кайстра, гэта торба-клунак. Малайчына. Дарэчы, слова кайстра прыйшло да нас з лацінскай мовы праз польскую. Пакуль рэдактары падлічваюць балы, я скарыстаю магчымасць і нагадаю гледачам. Штотыднёва у газеце «Звязда» побач з праграмай перадач друкуюцца цікавінкі беларускай мовы ад тэлевіктарыны «Размаўляем па-беларуску». На рахунку каманды нашчадкі 23 балы, а каманда глыбінка назапасіла 22 балы. Мы пераходзім да наступнага этапу. Ужываем. Цяпер мы будзем спрабаваць правільна ўжываць фразеалагізмы. Папярэдне раскрыем іх сэнс, але спачатку даведаемся, якія ўстойлівыя адзінкі выберуць нашы каманды. Першым канверт з фразеалагізмам выбірае капітан каманды, у якой пакуль менш ачкоў. Гэта каманда глыбінка. Васіль. 6 канвертаў, 6 фразеалагізмаў. Вы зараз іх убачыце. Назовіце одну лічбу, калі ласка. Ну, конечно, гэта 6. 6, калі ласка. Вочы на лоб лезуць. Вочы на лоб лезуць. Запомніце ваш фразеалагізм. Ігор, 5 канвертаў засталося, акрамя 6-га. Мы выберам 3. Прачытайце, калі ласка. Біты воўк. Біты воўк. У вас ёсць, паважаныя каманды, 30 секунд на роздум і 3 заданні. Першае. Вам трэба растлумачыць сэнс гэтага фразеалагізма. Другое. Скласці сказ з гэтым фразеалагізмам. І трэцяе. Вам трэба падабраць сінонімы з беларускай ці адпаведнікі з рускай мовы. Хаця б адзін фразеалагізм з такім жа самым значэннем. А ўжо няма розніцы, з беларускай мовы ці з рускай. Працуйце.
Час выйшаў, паважаныя капітаны адклалі ручкі ў бок, бачу, усміхаюцца, настрой цудоўны, значыць, усё зрабілі. Васіль, калі ласка, які быў у вас фразеологізм? У нашай камандзе дастаўся фразеологізм «вочы на лоб лезуць». Ну, гэта можна выказаць адным словам. Здзіўляць, здзіўляцца. Так, ведаеце што? 3 балы вы ўжо зарабілі. Я скажу, што гэты фразеологізм шматзначны. Калі чалавеку больна, ён таксама можа сказаць, што ў яго вочы на лоб лезуць. Аднак ваша задача была прыдумаць хаця б одно тлумачэнне, таму 3 балы на ваш рахунак. Малайчына, хто будзе расказваць далей? Сказ будзе казаць моя жонка Светлана. У нас атрымаўся такі сказ. Калі нам патэлефанавалі рэдактары праграмы «Размаўляем па-беларуску», у нас вочы на лоб палезлі. Ну, я думаю, што вы былі ўзрадаваны, так? І мы былі вельмі ўзрадаваны, вядома. Наступнае, калі ласка, я разумею, што Зіна будзе так падбіраць сінонімы ці адпаведнікі. Так, да фразеологізма «вочы на лоб лезуць» мы падабралі, да першага сэнсу, мы падабралі адпаведнік «сківіца адвісла», альбо рускі варыянт «челюсть адпала». Малайчына, бездакорна 9 балаў у гэтым конкурсе зарабіла каманда ляшонкаў. Малайцы. А яшчэ, дарэчы, можна падабраць такія фразеологізмы ў якасці сінонімаў і адпаведнікаў. Валасы становяцца дыбам, так? Каленкі дрыжаць, гэта калі здзіўленне ці страх, ці душа ў пяткі, так? Дзякуй вам вялікі. Давайте паслухаем, што ж нам адкажа каманда «Нашчадкі». Алена, бачу спачатку. Калі ласка. Так, нам дастаўся фразеологізм «біты воўк». І мы тлумачым яго так. Біты воўк – гэта чалавек, які прайшоў агонь, ваду і медныя трубы. Ну што ж, бездакорна. Вы маеце рацыю, 3 балы ў вашу скарбонку. Ігар, далей. Прыклад мы можам прывесці сказ такі. Пра Язэпа казалі, што ён біты воўк. Так. Александр Васильевич, я разумею, што вы будзеце падбіраць сінонімы і адпаведнікі. Мы подобрали такой синоним. Так. Тертый калач. Малайчына, цёрты калач, а можна сказаць стрэляны верабей, так, ці стрэляная птушка. Малайцы, абедзве каманды ў гэтым конкурсе зарабілі па 9 балаў. Дзякуй вам вялікі, пакуль рэдактары падлічваюць агульны лік карыснай інфармацыі ад Святаслава Крупенькі, нашага эксперта. Цікавыя трапіліся вам фразеологізмы, шаноўныя гульцы. І вы добра спраўляецеся з прапанаванымі заданнямі. Трэба адзначыць, што выраз «вочы на лоб лезуць» мае 2 значэнні. Першае – гэта калі ад моцнага болю, а другі – калі ад здзіўлення, ад страху ці яшчэ ад чаго. Да фразеологізма ў другім значэнні маецца шмат сінонімаў, часам вельмі сакавітых. Кроў у жылах стыне, паджылкі трасуцца, блохі падохлі і іншае. А ў дачыненні да першага выразу адразу склаліся вершаваныя радкі. Цяпер я біты воўк, і ў гэтай справе будзе толк. Жадаю поспеху ў апошнім конкурсе. На рахунку каманд 31 і 32 балы. І мы пераходзім да наступнага этапу. Цытуем. Задача гульцоў у наступным конкурсе з назвай «Цытуем» простая – працягнуць фразу і зарабіць лідарскія 3 балы. Пачынае каманда, што набрала меншую колькасць балаў. Гэта пакуль што глыбінка. Цытуем. Першае заданне – мудраслоўе. Працягніце прыказку і зарабіце 3 балы. Спачатку падказка. Дзеці пераймаюць схільнасці і прывычкі сваіх бацькоў. Ну, а цяпер і сама прыказка, якую вам трэба працягнуць. Якое дрэва, такі клін. Які бацька? Такі сын, тут няма варыянтаў. Наступнае заданне для каманды «Нашчадкі». Вам падказка. Так кажуць іранічна пра таго, хто беспрычынна спалохаўся чаго-небудзь. Кажух ляжыць, а дурань... Калі ласка, хто будзе адказваць, Это Ігар? пытанне адкажа Александр Васильевич. Калі ласка. Кажух ляжыць, а дурень бежыць. Вы маеце рацыю, Александр Васильевич. Аднак у нашай прыказцы
А дурань дрыжыць ад страху, аднак жа ён са страху можа і бегчы. Каманда «Нашчадкі» за гэты адказ атрымоўвае 2 балы. Наступнае заданне для каманды «Глыбінка» – музычная. Увага на экран. Вам трэба працягнуць радок. На жаль, я не ведаю слова, але ведаюць мои дзяўчаты адказ на гэта пытанне. Калі ласка. А працяг з гэтай пары я пачаў. Малайчына Зінаіда, гэта радок правільны. Што гэта за песня? Я не ведаў словы, а песню ведаў, но адкажа на пытанне моя любая жонка, Светлана. Гэта песня «Зорка Венера». Цудоўна. Яшчэ у вашу скарбонку 3 балы. Музыка Рак Михайловскага, словы Максима Богдановича. Музычнае заданне для каманды «Нашчадкі». Увага на экран. Ён з бялявай абдымаўся, а з чарнявай павянчаўся, а з рыжаю кучараваю. Што рабіў у поле? В чистом поле целовался. Малайчына Александр Васильевич і ўся каманда «Нашчадкі». Як жа называецца песня? Чарнявая, бялявая. І гэта правільны адказ, Алена. Малайчына, чарнявая і бялявая. Все верно. Музыка Олега Верына, ну а словы народныя. Наступнае заданне паэтычнае. Яно для каманды «Глыбінка». О, край родны, край прыгожы, мілы кут маіх дзядоў, што мілей у свеце Божым гэтых... Светлых берагоў. Малайчына, 3 балы, калі ласка, вам атрымоўвайце. Ну, а цяпер трэба згадаць твор і аўтара. Я адразу падкажу. Гэта рамантычная паэма, урывак з рамантычнай паэмы аб народных вытоках мастацтва. Дарэчы, аўтар гэтай паэмы увайшоў у літаратуру як пісьменнік і паэт-рэаліст. А гэта адна з яго рамантычных паэм. Так, калі ласка. Адкажа самы грамотны чалавек у нашай камандзе. Гэта моя дачка Зіна. Напэўна, гэта той чалавек, які недавно хадзіў у школу. Здаецца, гэта Сымон Музыка. 3 балы не толькі Зінаідзе, але і яе мудраму бацьку і чароўнай разумнай матулі. Дзякуй вам вялікі. Ну, а хто ж аўтар? І аўтарам з'яўляецца Якуб Колас. Малайчына Зіна. Паглядзіце, калі ласка, на экран партрэт Якуба Коласа. 9 балаў за паэтычнае заданне. Ну што ж, я думаю, што і каманда «Нашчадкі» без праблем справяцца з усімі заданнямі. Дарог у свеце вельмі многа, а ты між іх сваю найдзі. Няхай далёкая дарога, а ты... А ты паюй, ідзі. А ты ідзі. Залічана, малайчына. Цяпер вам трэба назваць назву твора. А ты ідзі. І гэта правільны адказ, малайчына. Ну, а цяпер вам трэба назваць аўтара. Падказка. Пісьменнік, паэт, перакладчык. Нарадзіўся ў 1905 годзе у вёсцы Пуцілкавічы Барысаўскага павету Мінскай губерніі. Цяпер гэта Ушацкі раён Віцебскай вобласці, у сялянскай сям'і. Дарэчы, Александрына і пахне чабор – гэта яго вершы. Гэта Пятрусь Броўка мы лічым. Тэлегульня падыходзіць да свайго лагічнага завяршэння. Сёння у гульні па-беларуску перамагло сяброўства. 49 на 49!
Хай у вас, паважаныя гульцы, часцей узнікае жаданне думаць і размаўляць па-беларуску. А каб тыя хвіліны, што мы правялі разам у гэтай студыі, вам запомніліся надоўга, вам у падарунак кнігі беларускіх аўтараў на беларускай мове. На гэтым наш аповед пра важныя і мілыя сэрцу беларусаў словы і выразы не скончаны. Працягнем яго ў наступных выпусках перадачы для тых, хто цікавіцца нашым родным. З вами была Алена Трацэнка. Чакайце сустрэчы і часцей размаўляйце па-беларуску самі і разам з намі.